Сёння у нашай перадачы першы падручнік па геаграфіі Беларусі. Я думаю, што можна задаць лагічнае пытанне, чаму ён падпале. Мы не ведаем гісторыю канкрэтна гэтага асобніка, але ў прынцыпе гэтыя падручнікі палілі ў 30-е. Гэты падручнік быў надрукаваны ў 1919 годзе ў Вільні, у той час, калі існаванне Беларусі было, мякка кажучы, пад вялікім пытаннем. Палякі і бальшавікі дзелілі Беларусь. Аркадію Смолічу, аўтару падручніка, тады было 28 гадоў, і ён быў дзеячым БНР, якую да таго часу ўжо ў прынцыпе разагналі. І вось у 19 годзе Смоліч выпускае гэты маніфест, які апісвае Беларусь як суцэльны арганізм, як самастойную краіну, а не як там северо-западны край ці крэсы ўсходнія. І самае важнае, што ён дэкларуе Беларусь. Ад Беластоку да Смаленску, браў з запасам. У прынцыпе, тады усе бралі запасам. Цяпер цывілізаваныя людзі так не робяць. Кніга выйшла па-беларуску, і гэта азначала, што трэба было дадумаць тэрміналогію, дастварыць тады беларускую мову. Пазней кніга вытрымала некалькі перавыданняў, на ёй вучыліся і ў заходняй Беларусі, і ў савецкай Беларусі. Сам аўтар Аркадій Смоліч стаў першым прафесарам геаграфіі Беларусі і адным з кіраўніком акадэміі навук. У 30-м аўтара арыштуюць, кнігу забароняць, пачнуць выдаляць з бібліятэк, і ў 38-м аўтара Аркадія Смоліча расстраляюць. Але, нягледзячы на гэта, у якой печцы гэтыя кнігі не палі, да таго часу яны ўжо сваю справу зрабілі.